Электронная готыка на беларускай мове. Як яна гучыць? Ну, напрыклад, вось так. Аўтар Dark Electro проекта «Страла» да холодных бітоў дадаў каля фальклорнай мелодыі. Слухаюцца яны тут усрата, бо ты іх просто не чакаеш, але цікава, бо мелодыі цалкам-то толковыя. Сёння, здаецца, Dark Electro не можа быць модным, сваю долю увагі ён просто ўжо вычарпаў, а каб яго было цікава слухаць, ну трэба з чымсьці змешваць, дадаваць новыя фарбы. У гэтым праекце акурат так і ёсць. Можете послухаць міні-альбом ад Страла цалкам? Заходзьце у мой тэлеграм-канал, там ёсць усе спасылкі, а яшчэ магчымасць абмеркаваць рэліз у каментарах. Чаго не хапае гэтаму міні-альбому? Ну, больш тлустага гучання і прадакшна. Падаецца, што і вакал можна было бы прымачыць больш экстрэмальна, хаця... У песні, напрыклад, «Водопаддел» можна пачуць даволі істэрычную такую манеру галасавой лініі. Нешта дала рэлізу беларуская мова стопудова. Песня адразу набываюць кантэкст, ты ставіш сабе на месца лірычнага героя, шукаеш і знаходзіш паралелі з нашай агульнай сітуацыяй.